Давайте уже нормализуем тросянку. Не, ну я серьезно. В комментариях мне постоянно пишут ха-ха-ха, тросянка на тросянце, помылка на помылце и так далее, смеются. Так само там некие спрэшки разводятся у комментариях. Я не разумею, по-перше, чему люди лічаць, что гэта дрэнна. Не кожны чалавек абавязаны быць філолагам і маць ідэальную, скажем так, гаворку. Памылкі гэта нармальна на любой мове, будь то замежная ці свая. Справа, канешне, у тым, ці хочаш ты працаваць над гэтым. І калі нават не хочаш, гэта таксама не дрэнна. Я лічу, што трасянка, да, гэта як сумесь моў, гэта паняцце існуе і ў іншых мовах таксама. Узяць нават Італію, там увогуле шмат розных якіх дыялектаў ёсць. Ці ўзяць Расею, там увогуле шмат моў, шмат розных дыялектаў і гэтак далей. Па-мойму, нічога дрэннага ў гэтым няма. Канешне, трэба адрозніваць адну мову ад другой. І калі ты хочаш чыста размаўляць, то над гэтым трэба працаваць. А калі не, ну нічога такога няма. Большасць людзей у нашай краіне размаўляе на трасянцы. Пішыце ў каментарыях, што вы думаеце на гэты конт, і не забудзь падпісацца.